Заслужаны дзеяч мастацтваў Беларусі, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Беларусі і ўладальнік шэрагу дзяржаўных узнагарод. Мастак Уладзімир Уродніч – фігура выбітная для ўсёй нацыянальнай культуры. Яго асобу і творчасць асабліва шануюць і на малой радзіме, у Столінскім раёне. Тут не раз праходзілі персанальныя выставы мастака. Сёлета экспазіцыя аўтарскага жывапісу канчаткова зменіць свой статус. Цяпер убачыць работы вядомага земляка наведвальнікі Столінскага краязнаўчага музея змогуць у любы час. Каля 30 палотнаў Уладзімир Уродніч перадаў установе ў падарунак. Отрадно, что те картины, те произведения, которые вот выставлены в этом зале, значит, они показывают быт наших людей, тружеников села, значит, их труд. Владимир Васильевич передал на сегодняшний день 28 своих произведений, которые будут экспонироваться практически не только в этом выставочном зале, но мы предполагаем также по нашим учебным заведениям. Я мечтал о том, чтобы из множества работ, которые посвящены моему родному краю, были возвращены как блудным сыном, походившим, постранствующим по свету Божьему, чтобы они вернулись ко мне на родину. Моя душевная удовлетворенность тем, что это небольшая коллекция, исходя из тех возможностей, которые располагает район, она здесь. Работы ўражэнца Століншчыны цікавыя не толькі з эстэтычнага пункту гледжання, але і з гістарычнага. Асобы людзей, а ў некаторых выпадках месцы і краявіды, адлюстраваныя мастаком, засталіся выключна на палотнах. Уладзімир Уродніч спадзяецца, што яго жывапіс паспрыяе патрыятычнаму выхаванню моладзі.